Ну а цяпер навіна, якую мне асабліва прыемна паведаміць, таму што герой наступнага матэрыяла і наогул сённяшняга дня чалавек, які сваёй творчасцю і прыкладам выхаваў многіх тэлевізійных калег, у тым ліку і мяне, Мікалаю Пракаповічу, паэту, журналісту, аўтару і вядучаму тэлепраграмы «Край» сёння спаўняецца 70 гадоў. Мова моя, боль мой. Слухаю, як вяскоўцы, гамонячы між сабою, ніжуць на словы слоўцы. Яшчэ ты жывеш у хатах, але прыязджаюць дзеці і туліцца вінавата мова ў хлявы ды ў клеці. Пісалася, ну і пішацца, напэўна, пра тое, што хвалюе цябе, што баліць, за што ты перажываеш. Літаратурная спадчына Мікалая Пракаповіча – некалькі персанальных зборнікаў паэзіі, удзел у зборніках калектыўных. Паэзія майстра беларускага слова адзначана прэміямі імя Богдановича, імя Калесніка. Не менш значная і спадчына Мікалая Пракаповіча журналіста. Больш за 40 гадоў Мікалай Мікалаевіч аддаў працы на брэсцкай студыі тэлебачання. 91 год. Крочыць па зямлі герой нашай сённяшняй праграмы. Усё пачынаецца з дзяцінства. І тое добрае, што напаткаецца нам на першых сцяжынках, мы пасля панясем па жыцці. Праграма «Край» сёння залаты фонд тэлерадыёкампаніі «Брэст» і тэлевяршыня беларускага тэлебачання. Да гэтай праграмы былі тэлечасопіс «Бух», перадачы «Берасці» і «Роднай зямлі галасы». Ну і «Край», можа быць, стаў як вынік гэтага ўсяго, што я ўжо зведаў, што я спазнаў. Для мяне, конечно, это самая важная праграма, это бясспрэчна, бо з'явіліся іншыя тэхнічныя магчымасці. Напэўна, трошкі пасталеў, паразумнеў, і я больш узбагаціўся нейкімі ведамі ў тых галінах, а я працаваў з культурай, з культурніцкім жыццём Берасцейшчыны, з яго традыцыйнай культурай, з яго літаратурай. «Край» – гэта больш за 500 выпускаў. Яго героі і народныя умельцы, і фальклорныя калектывы, і вядомыя пісьменнікі і мастакі. Мастак Леў Алімаў неаднойчы быў героем «Края», і ўражанні ад работы з Мікалаем Пракаповічам толькі самыя добрыя і шчырыя. Колю Прокоповича я знаю очень давно, 40 с лишним лет. Человек высокой внутренней культуры, очень интеллигентный, ненавязчивый, не агрессивный, очень тонко чувствующий линию разговора. И он настолько тонко направляет сюжет, что я сам раскрываюсь. Журналісты тэлерадыёкампаніі «Брэст», якія працавалі разам з Мікалаем Пракаповічам, падкрэсліваюць, ён сапраўдны прафесіянал, творчы і добразычлівы чалавек. Заслужить солидный авторитет в журналистской и литературной среде удается единицам. У Николая Николаевича получилось. Он редкий профессионал. Я благодарна судьбе за то, что имела честь не только наблюдать за его работой, но и мы вместе творили один проект, сотрудничали с ним в программе «Артефакты». Мікалай Пракапович – это, безумоўна, профессионал своей справы. Калі задать питание, чему можно научиться у профессионала, журналиста? Ну, безумоўна, магчыма, можно научиться журналістыцы, граматыцы, неким тэхнічным рэчам. Але найперш, чаму б мне б хацелася навучыцца, гэта любові да таго краю, пра які ён распавядае. Любоў да роднага краю у кожным выпуску праграмы «Край». Бясспрэчна, што яна ўнесла значны ўклад у захаванне культурнай спадчыны. Про Міколу Пракаповіча можна казаць, што гэта соль беларускай зямлі. Яго ўнёсак вось у гэтае захаванне, у папулярызацыю традыцыйнай культуры Берасцейшчыны, матэрыяльнай, нематэрыяльнай, больш нематэрыяльнай, конечно, спадчыны, просто неверагоднай. І на заслужаным адпачынку Мікалай Пракаповіч працягвае займацца творчасцю. Цяпер ён выступае і як драматург, напісаў п'есу «Прытулак памяці» для батлеечнага тэатра Александра і Ларысы Быцко. Ідэя твора паказаць гісторыю вясковага народа праз асобу знакамітага рэзчыка па дрэве Мікалая Тарасюка. Спектакль меў вялікі поспех і, магчыма, у хуткім часе скарбонку Мікалая Пракаповіча драматурга папоўніць новы твор. Ідэя ўжо ёсць. Ну, не будем пакуль я раскрываць, бо это толькі ідэя, я яшчэ нават не сядаў, не спрабаваў нешта пісаць. Але, дасць Бог, нешта напішацца і будзе яшчэ, магчыма, будзе яшчэ адзін цікавы батлеечны спектакль. У салідны і прыгожы юбілей Мікалай Пракаповіч поўны аптымізму. Калегі па тэлевізійным цэхе не сумняваюцца, у такога майстра справы, як Мікалай Мікалаевіч, усё атрымаецца.
Николай Николаевич относится к тому поколению, которое можно назвать поколением настоящих мастеров. Он мастер своего дела. А я думаю, мастером он стал потому, что он очень любил это и любит эту профессию. Спасибо огромное ему за труд, за ту любовь, с которой он относится к этой жизни. В день рождения хочется ему пожелать здоровья, счастья, и пусть любовь его окружает. Вот всегда-всегда. Людмила Салзина, Юрий Плинда, Александр Сивицкий, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».